Добрый день, шановное гаспадарства. Перадусім мне б хацелася падзякаваць арганізатарам гэтага праекта за вельмі цікавую ідэю і вельмі цудоўную рэалізацыю гэтых задумаў. Па-другое, мне б хацелася падзякаваць усім вам, што вы, нягледзячы на такое надвор'е, дайшлі да музея. І таму запрашаю вас у падарожжа ў мінулае. Выстава, якая праводзіцца ў музеі, прысвечана смерці, археалогія смерці, так яна называецца. І кожны пахавальны помнік – гэта унікальная, надзвычай каштоўная крыніца ведаў аб мінулым. Але археолагі, раскопваючы могільнікі, цудоўна разумеюць, што яны вывучаюць не толькі пахавальны абрад, пахавальныя комплексы, яны так ці інакш дакранаюцца і да таямніцы жыцця нашых далёкіх продкаў. І вось гэта дыхатамія смерць, жыццё, якое разбураецца смерцю, і смерць, праз якую праступае жыццё, яна вельмі добра праяўляецца на матэрыялах з беларускага панямоння. Трэцяе тысячагоддзе да нашай эры, час, аб якім пойдзе гаворка сёння. Каля 5000 год таму на тэрыторыі Беларусі, у прыватнасці на тэрыторыі беларускага панямоння, складвалася вельмі цікавая сітуацыя. Гэтыя абшары былі заселеныя насельніцтвам, якое археолагі умоўна называюць носьбітамі нёманскай культуры. Так павялося вылучаць пэўныя адзінкі і звязваць іх з насельніцтвам той ці іной тэрыторыі. І вось гэтыя старадаўнія жыхары беларускага панямоння, носьбіты нёманскай культуры, яны вялі дастаткова традыцыйны архаічны лад жыцця. Можна меркаваць, што яны займаліся перадусім прысваяльнымі формамі гаспадаркі, збіральніцтва, паляванне, рыбная лоўля. Вось тое, чым яны займаліся перадусім, вось тое, на чым была заснавана стратэгія іх жыцця. Праўда, ужо ў 4-м тысячагоддзі да нашай эры, як мяркуецца, жыхары беларускага панямоння ведалі і вытворчыя формы гаспадаркі. У прыватнасці яны ў сваіх пасудзінах гатавалі свініну. Гэта не азначае, што яны гадавалі свойскую жывёлу, але прынамсі ведалі б існаванне і гатавалі, напэўна, атрымоўваючы адпаведныя жывёлы ад сваіх суседзяў. Адпаведна, ў 3-м тысячагоддзі да новай эры гэта веданне вытворчай гаспадаркі паглыблялася, але ці ўсё ж такі ў гэты час разводзілі яны свойскую жывёлу ці не, мы дакладна 100% сказаць не можам. Матэрыяльная культура гэтых людзей была таксама дастаткова архаічная. На гэтым слайдзе прадстаўлены некаторыя ўзоры вырабаў старажытнага нёманскага насельніцтва. Гэта гаршкі, якія мелі вострае дно і ляпіліся з гліны, у якую дадавалі, апроч точанага каменю, вельмі часта яшчэ і раслінныя дамешкі. Так меркавалі нёманцы, гэты посуд будзе мацнейшы. Свае пасудзіны яны упрыгожвалі разнастайнымі ямкамі, насечкамі, адцісканнямі і нават, як мяркуюць навукоўцы, магчыма, выкарыстоўвалі не толькі складаныя геаметрычныя арнаменты, але яшчэ і зааморфны арнамент. У прыватнасці не выключаецца, што на адным з помнікаў Русаковічы быў знойдзены кавалак фрагмента керамікі з выявай, магчыма, птушкі ці нейкай істоты. Зноў-такі гэта даволі традыцыйная для насельніцтва лясной паласы ўсходняй Еўропы міфалагічны сюжэт і міфалагічная тэматыка. Жылі гэтыя людзі пераважна па берагах рэк, азёр. Як выглядалі іх
паселішчы мы можам толькі меркаваць вельмі прыблізна. На некаторых помніках знойдзены развалы згрувашчані камянёў. Магчыма, гэта тое, што засталося ад іх наземных пабудоў. І вось яны жылі паводле сваіх звычаяў, якія склаліся тысячагоддзі таму, і ў прынцыпе жыццё іх было даволі размераным, пакуль на іх родных абшарах не з'явіліся абсалютна новыя людзі, носьбіты прынцыпова іншых культурных традыцый. І я маю на ўвазе насельніцтва культуры шарападобных амфар. Людзі, якія сёння археолагі адносяць да гэтай культуры, засялялі велізарныя тэрыторыі цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. На карце адзначаны гэтыя землі ад міжрэчча Віслы і Одара на захадзе да Падняпроўя на ўсходзе. І назва гэтай культуры паходзіць ад тыповага посуду, кругладоннай пасудзіны, кругладоннай амфары. Людзі, якіх сёння адносяць да насельніцтва культуры шарападобных амфар, былі людзьмі новых культурных традыцый, так званага цэнтральна-еўрапейскага неаліту. І яны ўжо займаліся вытворчай гаспадаркай. Тут ні ў каго не выклікае гэта пытанняў, прычым яны былі даволі мабільнымі, займаючыся жывёлагадоляй, перамяшчаліся за сваімі статкамі. Гэта адна з прычын таго, што насельніцтва гэта займала такія велізарныя абшары. Перамяшчаючыся з месца на месца, як правіла, жыхары культуры шарападобных амфар сталых вялікіх стацыянарных паселішчаў не ўзводзілі. Это былі нейкія такія кароткачасовыя стаянкі. Хаця і зрэдку доўгачасовыя пасяленні ў арэале гэтай культуры сустракаюцца. Адметнасцю гэтага цэнтральна-еўрапейскага насельніцтва, перадусім гэта цэнтральна-еўрапейскае насельніцтва, адметнасцю быў пахавальны абрад. Мы, калі кажам пра жыхароў нёманскай культуры, не ведаем, як выглядала іх пахавальная абраднасць. Затое мы можам вельмі добра казаць, як выглядалі пахаванні гэтых самых жыхароў з старадаўняй Еўропы. Гэта былі мегалітычныя збудаванні, каменныя скрыні, накрытыя каменнымі плітамі, ці вымасткі з дробных ці вялікіх камянёў, што было ў ваколіцах, і зноў-такі з гэтых камянёў складаліся каменныя скрыні. У гэту каменную скрыню змяшчалі парэшткі памерлых. Пры гэтым носьбіты культуры шарападобных амфар, ведучы такі мабільны лад жыцця, як мяркуюць даследчыкі, так ці інакш праяўлялі пэўныя патрыархальныя рысы. І гэта прасочваецца на прыкладзе пахавальных абрадаў. Вельмі часта у пахаванне змяшчалі некалькі памерлых. Адзін быў у цэнтры, парэшткі размяшчаліся і навокал, тым самым пэўнай ступені падкрэслівалася пэўная сацыяльная, верагодна, няроўнасць. І ў пахаванні складалі прынашэнні пасудзіны, крамянёвыя сякеры, крамянёвыя далоты, радзей іншыя вырабы. Ну, яшчэ маглі касцяныя прылады складаць і прыносіць у якасці пахавальных прынашэнняў бурштыновыя вырабы. Ну, зразумела, бывалі больш багатыя пахаванні, бывалі больш бедныя пахаванні, што нам таксама сведчыць аб пэўных працэсах сацыяльных, якія ішлі ў грамадстве. Ну і яшчэ адна яркая рыса культуры шарападобных амфар – гэта выкарыстанне ў пахавальным абрадзе жывёл.
Ці то у магілу, дзе былі змешчаны парэшткі чалавека, складалі яшчэ і парэшткі жывёл, ці то маглі ствараць асобныя пахаванні жывёл і размяшаць іх побач з пахаваннем людзей. І вось у такія рытуальныя магілы ці такія сумесныя пахаванні змяшчалі парэшткі перадусім свіней, буйной жывёлы, дробнай рагатай жывёлы, так быкі, козы, оўцы, коні. Вось гэта такі самы распаўсюджаны склад статка і самы распаўсюджаны набор пахавальных прынашэнняў. Это людзі былі носьбіты новых для нашых земляў традыцый. І яшчэ адзін момант, на які мне б хацелася звярнуць увагу, гэта тое, што насельніцтва культуры шарападобных амфар, адных з першых у цэнтральнай Еўропе і пазней ва ўсходняй Еўропе, распачалі здабычу крэмня шахтавым спосабам. Яны займаліся перадусім гадаваннем жывёл. Жывёлу трэба карміць, трэба назапашваць корм, і патрэбны сякеры. Сякеры з крэмню, які валяецца на зямлі, не зрабіць. Патрэбны вельмі якасны матэрыял. Такі якасны матэрыял можна здабыць у пэўнай пародзе, і таму носьбіты культуры шарападобных амфар распачалі здабываць крэмень перадусім у кшэнёнках апатоўскіх на тэрыторыі Польшы, вядомы буйны крэмнездабыўны цэнтр. І гэтыя людзі у другой чвэрці трэцяга тысячагоддзя да нашай эры прыйшлі і на нашыя землі. Трэба адзначыць, што пахаванне культуры шарападобных амфар гэта на сённяшні дзень самыя старажытныя вядомыя нам пахаванні. Можа, і насельніцтва нашых земляў раней кагосьці хавала, але мы пакуль не знайшлі гэтыя помнікі. А тут мы маем дакладныя сведчанні. Трэцяе тысячагоддзе да нашай эры. Каля вёскі Малай Ёткавічы, што на Бераставічыне, было знойдзена разбуранае пахаванне, тыповае для культуры шарападобных амфар. Гэта каменная скрыня, яна была разбурана, тым не менш, гэта была каменная скрыня, і ў ёй знаходзіўся чэрап. Там жа у гэтай скрыні, у гэтай магіле знаходзілася амфара, знаходзілася крамянёвае долаца, і касцяное долаца, яшчэ некалькі дробных пасудзінак, якія захаваліся ў фрагментах, і іклы дзікоў. Гэта ўсё самы тыповы стандартны набор для пахаванняў культуры шарападобных амфар. Але, апроч гэтага дастаткова тыповага пахавання, на нашай беларускай зямлі вядома яшчэ адно вельмі незвычайнае пахаванне. І яно знаходзіцца у краснасельскім мікрарэгіёне на Ваўкавышчыне. Там, дзе сёння здабываюць мел і працуе завод па вырабу цэменту, калісьці даўно здабывалі крэмень. І менавіта носьбіты культуры шарападобных амфар, як сёння можна меркаваць, первымі распачалі горназдабыўную справу на нашых землях. І яны, працуючы у гэтым рэгіёне, распрацоўваючы крамянёвыя залежы, канешне, не маглі не праяўляць іншыя бакі свайго жыцця. І археолагі на адной з крэйдавых лінзаў знайшлі цэлы могільнік. Ён, канешне, быў разбураны, в гэтым плане археолагам вельмі часта не шанцуе, але тым не менш шмат якой цікавай інфармацыі з гэтага могільніка археолагам пашчасціла вынайсці. Так, значыць, на ускрайку крэйдавай лінзы размяшчалася 4 пахавання. І
Мяркуючы па ўсім, гэтыя пахаванні, 3 з іх былі зроблены па абраду крэмацыі, тобто спалення. У пахаваннях былі знойдзены парэшткі, дробныя апаленыя косткі. У адным аб'екце быў знойдзены развал амфары, упрыгожанай шнурам. У другім пахаванні былі знойдзены фрагменты некалькіх пасудзін, крамянёвы адшчэп, якім нешта рабілі, і высверлена ад каменнай сякеры. Вось вы тут можаце ўбачыць пасля на вітрынкі сякеры, і высверлена знаходзілася ў пахаванні. Найбольш інтарэс для нас прадстаўляе трэцяе пахаванне, размешчаныя на гэтым могільніку. Гэта была вялікая яма, так, і ў гэтай яме знаходзіліся невялікія згрувашчыні камянёў, і ў гэтай яме знаходзіліся парэшткі жывёл, якія належалі да быкоў, казы ці аўцы. Усяго было 10 касцякоў буйной дробнай рагатай жывёлы. Таксама тут знаходзіліся парэшткі каня і свінні. Таксама цікавая рэч, што ў гэтым пахаванні, апроч такой вельмі вялікай колькасці костак жывёл, знаходзіліся яшчэ пасудзіны і некаторыя дробныя краменьчыкі, і ў грудной клетцы аднаго з быкоў знаходзіліся касцяныя вастрыі. Гэтае пахаванне з аднаго боку адпавядае традыцыям культуры шарападобных амфар, а з іншага боку яно выбіваецца з гэтай самай культурнай практыкі. Ну, па-першае, гэтае пахаванне зроблена з каменнымі вымасткамі. Ну, не было вялікіх пліт у ваколіцах крэменездабыўных шахтаў, а гэты складнік абраду трэба было захаваць, і так было зроблена. Пры стварэнні такіх пахаванняў жывёльных і ў іншых рэгіёнах, занятых носьбітамі культуры шарападобных амфар, практыкаваліся абрады, падчас якіх заколваліся жывёлы. Выкарыстоўваліся менавіта такія касцяныя вастрыі, і гэтая практыка была паўтораная тут, на Панямонні. Але звычайна у пахаванні жывёл не змяшалі пахавальны інвентар. І самае галоўнае, такой разнастайнасці, такой колькасці пахавальных жывёл фактычна нідзе больш не адзначалася. То бок гэтае пахаванне выбіваецца сваёй грандыёзнасцю з усяго таго, што стваралі прадстаўнікі культуры шарападобных амфар на іншых землях. Чаму так? Магчыма, таму, што носьбіты культуры шарападобных амфар былі мігрантамі. Яны дакладна прыйшлі з іншых тэрыторый. Гэта, дарэчы, даволі рэдка ў археалогіі, калі мы можам канкрэтна сцвярджаць, што вось гэтыя людзі прыйшлі з іншых земляў. А тут мы ў гэтым можам не сумнявацца. Яны былі прышлымі людзьмі, яны апынуліся ў цалкам адменным культурным асяроддзі. Тут жылі прадстаўнікі нёманскай культуры. Пасля мы яшчэ убачым, тут жылі носьбіты яшчэ і традыцыі культуры шнуравой керамікі. І магчыма, што вось гэтыя самыя шарападобнікі хацелі падкрэсліць сваю культурную адметнасць, хацелі падкрэсліць сваю ідэнтычнасць і стварылі вось такое вось незвыклае пахаванне. А магчыма, яны хацелі стварыць пэўнае ахвярапрынашэнне, таму што ўсё ж такі праца шахцёраў – гэта праца нялёгкая. А менавіта шахцёрская дзейнасць і прыцягвала сюды мігрантаў. Што ж тут у гэтым месцы, у ваколіцах сучаснага пасёлка Краснасельскі, вёсак Новасёлкі, Карпаўцы рабілася ў 3 тысячагоддзі да нашай эры?
у крэдзе выкопвалася шахта, выкопваўся калодзеж глыбінёй да 6 метраў, і калі шахцёр даходзіў да крэмененоснага слою, ён пачынаў гэты крэмень выбіраць. Гарнякі працавалі з дапамогай рагавых прыладаў. Яны прадстаўлены тут на слайдзе, і розныя прылады розных тыпаў у вялікай колькасці былі знойдзены у шахтах і ў наваколлі. Увесь крэмень аглядаўся ў самой шахце, самыя непатрэбныя кавалкі адбраковваліся, а наверх падымаліся найбольш прыдатныя для далейшай апрацоўкі кавалкі крэменю. І тут каля шахты ці ў старых ужо напалову засыпаных распрацоўках вялася апрацоўка крэмeniu. І стваралі, выраблялі нарыхтоўкі крамянёвых сякер ці далот. Прычым можна меркаваць, што у гэтым крамнездабыўным цэнтры выраблялі выключна нарыхтоўкі прыладаў, а ўжо дзесьці ў іншым месцы іх шліфавалі. Таму што сякеры, якія выкарыстоўвалі прадстаўнікі гэтых цэнтральнаеўрапейскіх традыцый, былі цалкам шліфаваныя. Вось такія вырабы ствараліся ў вялікай колькасці, і яны ішлі не толькі для ўнутраных патрэбаў, але яны ішлі і на экспарт. І, як мяркуюць навукоўцы, вялікая частка сякер, знойдзеных на тэрыторыі і Польшы, і Прыбалтыкі, былі зроблены з крэменю, здабытага тут, у Красным Сяле. Але не толькі носьбіты культурна-шарападобных амфар займаліся вось гэтай цяжкай справай горназдабыўнай і крэмнеапрацоўчай. У них яшчэ былі ці то канкурэнты, ці то дапамагатыя. Цяжка сказаць насамрэч, як гэта ўсё было. Але яшчэ адна супольнасць, якая працавала у гэтым цэнтры, гэта была супольнасць носьбітаў кола культуры шнуравой керамікі. Гэта кола культурнае, канешне, займае асаблівае месца ў еўрапейскай археалогіі. У нас няма ні часу, ні магчымасці на гэтым спыняцца і вельмі глыбока гэта разглядаць. Можна толькі сказаць, што у самым пачатку трэцяга тысячагоддзя да новай эры на тэрыторыі Еўропы пачалі складвацца спецыфічныя культурныя традыцыі. Людзі, якія іх прытрымліваліся, значна адрозніваліся ад іншых супольнасцяў свайго часу. Яны вялі мабільны лад жыцця, яны займаліся вытворчай гаспадаркай, але, мяркуючы па ўсяму, сацыяльны склад грамадства мяняўся, і на змену вось гэтым пэўным патрыархальным адносінам прыходзілі ўжо адносіны індывідуалізацыі, паглыблялася сацыяльная няроўнасць, набывалі значэнне тыя рысы, якія раней не былі важныя. Перадусім вайсковы этас. І вось гэтыя змены так ці інакш былі звязаныя і з матэрыяльнай культурай. Сама назва паходзіць ад асаблівасцяў посуду, арнамент у выглядзе адбіткаў шнура. Ну і склаўшыся ў пачатку трэцяга тысячагоддзя да нашай эры, культурныя адметнасці шнуравога кола даволі хутка распаўсюдзіліся на вялікія абшары цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Так, і гэта трывала доўгі час, гэта займала вялікія тэрыторыі, і таму разнастайнасць шнуравых культур уражвае. Так, і даследчыкі па-рознаму прапануюць іх
асэнсаванне, іх інтэрпрэтацыю, для нас будзе цікава вось што. У самым пачатку 3-го тысячагоддзя да нашай эры на тэрыторыю беларускага панямоння прыходзяць, напэўна, менавіта носьбіты самых старажытных шнуравых традыцый. І на асобных помніках знойдзены вельмі архаічны посуд, які вырабляўся ў сярэдняй Еўропе, посуд з пальцавымі зашчыпамі. І гэтыя групоўкі, якія прыходзілі, напэўна, яны былі нешматлікія, і прасоўванне іх адбывалася не адзін раз, а на працягу пэўнага часу. І паступова сітуацыя на панямонні ускладнялася. І у выніку таго, што у рэгіён прыходзілі прадстаўнікі шнуравых традыцый, у выніку таго, што гэтыя прадстаўнікі так ці інакш узаемадзейнічалі з мясцовым насельніцтвам, у выніку таго, што сюды прыходзілі ці людзі, ці пранікалі ідэі з іншых рэгіёнаў, дзе ўжо жылі прадстаўнікі іншых шнуравых ідэй. У выніку гэтага тут у панямоні склалася пэўная лакальная група. То есть гэта такія былі шнуравікі з нейкімі мясцовымі асаблівасцямі. І вось тут на слайдзе прадстаўлены некаторыя адметнасці матэрыяльнай культуры гэтага насельніцтва. Мы пра них не так шмат чаго ведаем. Ведаем, што яны жылі на неумацаваных паселішах па берагах рэк. Мы ведаем, што іх жытлы, напэўна, былі наземнымі, і ў некаторых месцах захаваліся скапленні камянёў, якія засталіся ад збудаванняў. Але мы ведаем, які быў пахавальны абрад вось гэтых самых людзей. На панямонні да нашага часу дайшло 7 пахаванняў розных. І адным з самых незвычайных з'яўляецца пахаванне шахцёра. Як я ўжо казала, апроч носьбітаў культуры шарападобных амфар, дабычай крэменю ў Краснасельскім рэгіёне займаліся і прадстаўнікі вось гэтай самай шнуравой традыцыі. І у адной з шахтаў быў знойдзены касцяк чалавека. Побач з ім знаходзілася касцяная ігла, і побач з ім знаходзіўся гаршок. Канешне, стала адразу пытанне, а сапраўды гэта пахаванне, ці, можа быць, чалавека проста заваліла ў шахце. Но, тым не менш, навукоўцы сходзяцца ў тым, што гэта пахаванне ўж занадта у нязручным для засыпання месцы знаходзіўся гэты чалавек у пэўнай нішы. І рэчы гэтыя набліжаліся да асаблівасцяў пахавальнага інвентару. І на падставе гэтых знаходак можна меркаваць, што старажытныя шахцёры, здабываючы крэмень у шахце, падымалі сыравіну на паверхню і для гэтага выкарыстоўвалі, верагодна, скураныя мяхі, для рамонту якіх была патрэбная вось такая вось касцяная ігла. Наяўнасць антрапалагічных матэрыялаў дазволіла рэканструяваць аблічча старажытнага жыхара панямоння. Вось так выглядаў гэты чалавек, і паводле вынікаў антраполагаў ён па сваім асаблівасцям збліжаўся з насельніцтвам як Прыбалтыкі, так і Украіны, маючы падабенства і да тых, і да іншых. Апроч гэтага пахавання на тэрыторыі нашай заходняй Беларусі вядома яшчэ некалькі помнікаў. Адно з гэтых пахаванняў гэта пахаванне на помніку Несціянова 2 Слонімскага раёна. На паселішчы, дзе калісьці жылі прадстаўнікі самых розных культур, было знойдзена
пахаванні магільная яма, у якой знаходзіліся дробныя косткі, вугельчыкі, гаршчок і крамянёвая сякера. Яшчэ адно пахаванне было знойдзена каля пасёлка Куранец на Вілейшчыне. У гравійным кар'еры былі выяўлены касцяныя долацы і чэрап чалавека. На жаль, гэтыя знаходкі ўжо на сённяшні дзень згубленыя, таму аднавіць аблічча чалавека ўжо не ўяўляецца магчымым. Яшчэ адна знаходка была зроблена на помніку Русакова 2. Зноў-такі у невялікай яме на паселішчы знаходзіліся гаршок і каменная сякера. Праўда, сказаць, як менавіта выглядала сякера гэтага пахавання, таксама цяжка, таму што ў розных музеях знаходзяцца розныя сякеры, якія падпісаныя як знаходкі менавіта з таго самага пахавання. Так. Помнік Пархуты Дзяслаўскага раёна даў таксама цікавы матэрыял. У грунтовым пахаванні знаходзіліся гаршок, каменная сякера і пласцінка нож. І яшчэ адзін помнік, пра які варта сказаць, гэта паселішча Дакудава 5 Лідскага раёну. Ось так выглядае тыповая стаянка эпохі неаліту, бронзавага веку. І на гэтым помніку было выяўлена два пахаванні, магчыма, адно разбуранае. Найбольш дакладная інфармацыя ідзе па аднаму пахаванню. І ў магільнай яме знаходзіўся гаршок, знаходзіліся наканечнік стралы і зноў-такі крамянёвая сякера. Так, і апошняе па часе гэта пахаванне на паселішчы Дразды 12. Менавіта матэрыялы з гэтага пасялення і з гэтага пахавання вы можаце бачыць на выставе, якая ладзіцца ў музеі. Мы тут маем тыповую сітуацыю. Паселішча, яма, і ў ёй знаходзяцца парэшткі чалавека. Гэта было пахаванне, зробленае па абраду трупапакладання. І у якасці пахавальных дароў былі прынесены гаршок, каменная сякера, крамянёвая сякера, 4 наканечнікі стралы, 2 крамянёвыя нажы і 2 адшчэпы, якія не мелі якой-небудзь дадатковай апрацоўкі. Калі носьбіты культуры шнуровой керамікі выкопвалі яму для пахавання свайго суродзіча, яны абклалі яе папярэдне паленымі драўлянымі плашкамі. І такая спецыфічная рыса у пахавальным абрадзе адзначаецца перыядычна у пэўных іншых рэгіёнах кола культуры шнуровой керамікі. Вось такі быў кароткі агляд пахаванняў. Што ж яны нам расказваюць? Перадусім, калі не лічыць, не звяртацца да пахавання шахцёра, можна сказаць вось што. На беларускім панямонні носьбіты кола культуры шнуровой керамікі хавалі сваіх памерлых выключна ў грунтовых магілах. Для рэгіёнаў Цэнтральнай Еўропы больш характэрны, канешне, курганныя абрады, но, можа быць, у нас гэта знаходкі все яшчэ наперадзе. Пахаванні размяшчаюцца на паселішчах. Практычна ўсе выяўленыя помнікі так ці інакш звязаны з тымі месцамі, дзе на той час жылі людзі. Ну, у шырокім плане на той час, дзе у той перыяд жылі людзі. Пахаванні, зроблены ў ямах,
заглыбленых у зямлю, і як мінімум адным выпадку на паселішчы Дразды 12 можна казаць пра тое, што гэта была не проста выкапаная ў зямлі яма, але яма з дадатковымі канструкцыямі. Тут сценкі абкладаліся драўлянымі плашкамі. Ну і ўсе пахаванні, якія зафіксаваныя, змяшчалі пахавальны інвентар. Прычым найбольш багатыя пахавальныя дары, як на сённяшні дзень, вядома, былі прынесены менавіта ў пахаванне Дразды 12. І гэтае пахаванне таксама адметнае. Што ж яшчэ можна сказаць, гледзячы на ўсю разнастайнасць пахавальных практык носьбітаў шнуравой керамікі панямоння? Ну, перадусім, мы можам казаць пра тое, чым жа гэтыя людзі займаліся. Гаршок з пахавання Дакудава 5 утрымліваў малако, а у пасудзіне з пахавання Дразды 12 знаходзіўся тлушч ялавічыны. То бок мы маем дакладныя сведчанні таго, што гэтыя людзі займаліся вытворчай гаспадаркай, так? Гадавалі, прынамсі, буйны рагаты скот. Па-другое, канешне, з антрапалагічнымі вызначэннямі ў нас небагата, але тыя пахавальныя прынашэнні, якія зафіксаваны на беларускім панямонні, яны звычайна размяшчаліся ў пахаваннях мужчын. Калі мы звернем увагу на іншыя рэгіёны, то бачым, што вось такія дары – гэта менавіта прыкметы мужчынскіх пахаванняў. А чалавек, пахаваны на помніку Дразды 12, ён быў ужо такім чалавекам сталага ўзросту пасля 35 да 55 год. Вось у гэтым узросце. Ну і быў праведзены трасалагічны аналіз матэрыялаў пахавання Дразды 12. І заўсёды паўстае пытанне, тыя рэчы, якія змяшаюцца у пахаванні, тыя рэчы, якія павінны суправаджаць чалавека у апошні шлях, яны новыя ці яны узятыя з ужытку. І вось гэтае пахаванне нам дае канкрэтны адказ на гэтыя пытанні. Сякера, якая была знойдзена і крамянёвая, і каменная, гэтыя сякеры выкарыстоўваліся для сячэння дрэваў. Нажы, якія былі знойдзены, яны выкарыстоўваліся, былі ва ўжытку і нават рамантаваліся. А вось наканечнікі стрэл былі цалкам новыя. То бок узялі нейкія выкарыстаныя наканечнікі, іх паднавілі, нанова ратушавалі, але ні да дрэўка не мацавалі, ні якім чынам не выкарыстоўвалі, і вось зрабілі і адразу паклалі у пахаванне. І тыя адшчэпы, кавалачкі крэменю, якія знаходзіліся ў пахаванні, яны не выкарыстоўваліся для пэўных утылітарных мэтаў, але іх чамусьці вельмі доўга насілі з сабой. І вось, магчыма, гэта звязана з тым, што такія адшчэпы маглі выкарыстоўвацца ў якасці нарыхтоўкі для наканечніка стрэлаў. У любым выпадку мы можам меркаваць пра тое аб тым, што ў пахаванні, прынамсі на помніку Дразды 12, былі змешчаны рэчы, якія знаходзіліся ў паўсядзённым ужытку. Яны былі яшчэ большасці сваёй выпадку знаходзіліся ва ўжытку, яны былі ў добрым стане, але тым не менш яны былі пакінуты ў гэтым пахаванні. І, напэўна, гэта тыя рэчы, якімі карыстаўся чалавек пры сваім жыцці. І мы можам меркаваць, што вось гэтае багацце пахавальнага інвентару, яно пэўным чынам адлюстроўвае
сацыяльны статус, пэўную сацыяльную пазіцыю чалавека ў тагачасным грамадстве. І калі мы бачым разнастайнасць пахаванняў, бачым разнастайнасць пахавальнага інвентару, то мы можам таксама меркаваць і аб пэўнай неаднастайнасці і сацыяльнай структуры грамадства кола культуры шарападобных амфар, кола культуры шнуравой керамікі, прабачце. Таксама яшчэ хацелася б адзначыць, што вось гэтае суіснаванне носьбітаў розных культурных традыцый на адной тэрыторыі, яно вяло яшчэ і да пэўнага змешвання культурных практык. Вось на гэтым малюнку прадстаўлены пасудзіны з пахавання Дразды 12 і Мінца-2. Гэта гаршкі, якія былі упрыгожаныя арнаментам, тыповым для носьбітаў культуры шарападобных амфар. То бок ішло змешванне культурных традыцый, ішло запазычанне нейкіх культурных узораў. Гэта мы назіраем на прыкладзе культур, якія так ці інакш мелі цэнтральнаеўрапейскія вытокі. А што з нашымі носьбітамі мясцовай аўтахтоннай нёманскай культуры? Мы можам меркаваць, што гэтыя людзі не заставаліся у баку ад таго, што адбывалася на іх тэрыторыі. Прыходзілі мігранты, складваліся, жылі супольнасці з цалкам адменнымі культурнымі традыцыямі, а жыхары нёманскай культуры успрымалі так ці інакш іх культурныя рысы, новыя традыцыі. І мы, канешне, можам карыстацца выключна матэрыяламі з паселішча, але тым не менш мы можам адзначыць, што ў гэты час носьбіты нёманскай неалітычнай культуры успрымаюць, запазычваюць некаторыя рысы, якія былі характэрныя для іх суседзяў. Перадусім, гэта асобныя ўзоры арнаментацыі посуду. Самы просты, прыдатны для ўспрымання культурны ўзор менавіта арнаментальны. Адбіткі лінейным штампам, адбіткі полай косткай. Гэтыя узоры ўсё часцей сустракаюцца і на мясцовай неалітычнай керамічнай пасудзіне. Канешне, мы не можам дакладна сказаць, што стаяла за гэтымі узорамі, які сэнс у них укладалі стваральнікі, які сэнс у іх укладалі жыхары нёманскай культуры. Але мы можам казаць, што кантакты адбываліся і даволі актыўна. Зноў-такі мы можам меркаваць пра тое, што насельніцтва розных культурных груп узаемадзейнічала даволі актыўна, але як канкрэтна ішло гэтае ўзаемадзеянне, мы сказаць не можам. Якія формы прымалі кантакты розных груп людзей, мы дакладна не ведаем. І трэцяе тысячагоддзе гэта час, калі з'яўляюцца на нашых землях розныя новыя ідэі, новыя традыцыі. І пакуль мы можам толькі стварыць іх прыблізны контур, вызначэнне дакладнай сутнасці, дакладных формы кантактаў старажытных людзей. Гэта, канешне, справа будучага. І, можа быць, нехта з вас і зможа адкрыць таямніцу жыцця старажытнага насельніцтва беларускага панямоння. У всякім выпадку я вас да гэтага заахвочваю. Ну, а зараз дзякую вам за ўвагу.